dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Сябры, шчыра вітаю са спорткомплексам «Апіт». Другая чвэрцьфінальная сустрэча чэмпіяната Беларусі па футзале паміж Ахранай «Дынамо» і «Вітэном» распачнецца праз колькі хвілін у эфіры ютуб-канала Асацыяцыі футзала Андрэя Ільеня. Ну, чуеце вы, што проста немагчыма зараз тут знаходзіцца ад гэтага гуку гімн Рэспублікі Беларусь. Перамогу з лікам 5-3. Вось менавіта такім чынам распачалі каманды гэтую чвэрцьфінальную серыю, якая доўжыцца да 2 перамог адной з каманд з лікам 1-0.
2-1, 3-2. Охрана «Динамо» вела у Орши, однак все ж таки саступила. И сегодня, конечно ж, рашуча яна пойдзе да рэваншу. Ну, Вітэн будзе ўсё рабіць дзеля того, каб гэтага самага рэваншу соперника не допустить. Давайте я до галоўных дзеючых асоб буду пераходзіць з арбітраў. Распачну зараз вось на ваших экранах склад Вітэна. Арбітры Вадим Павел Шупилов, даруйце, Збаранович і Вадим Жигалка, таксама яго земляк. Гэтую сустрэчу будуць абслугоўваць. Трэці арбітр Андрей Грузд з Лагойска, інспектор матча мінчанін Антон Жданович. Ну і стартавыя квартэты каманд з гаспадароў. Я пачну. Кирилл Писарук по трэцім нумарам у воротах. Первая четверка такая: Вадим Михалевич 20, Артур Абрамчук номер 18, 19 Владислав Хомутовский и 29 Артем Быцко. Далее по номерах: 7 Ираклий Маградзе капитан, 30 Дмитрий Филипчик, 23 Руслан Гаркун, 10 Владислав Воронин, 8 Максим Барсуков, 73 Миколай Ермолович, 17 Даниил Саншила, 33 Эдуард Тиулев, номер 1 резервный голкипер Игорь Анипка. Склад Вітэна. Ну, конечно ж, трэба сказаць пра галоўнага трэнера охраны «Динамо», гэта Владимир Игнатик, як і заўжды. Ну, а адказвае за Вітэн Вадим Лужкоўскі, яго первая четверка. Голкипер 32 Андрей Напорка, гульню гэтую распачне. 4 Владимир Разуванов, 14 Евген Пирамитин, 27 Денис Гуляйкин, 5 Максим Батурин, 7 Павел Роговик, 8 Евген Балдин, 9 Владимир Жигалка, 10 Владислав Бреднев, 15 Артем Романчик, 18 капитан Юрий Рабыка, 21 Евген Змысли и 80 Кирилл Коростик. Ну что ж, у нас все, в принципе, готово до старта гэтай гульні. Ужо одного паўфіналіста мы ведаем, гэта сталіца, якой, у прынцыпе, спатрэбіліся ўсяго толькі 2 матчы, каб перагуляць Дарожнік. Вось учора другая сустрэча адбылася, 5-3, сталіца была мацнейшая. У першым матчы лік быў на карысць айцішнікаў 4-0. Ну і гульня пачалася адразу ж. Вось такі закід мы пабачылі з вами. Дыяганальны ад Артема Быцко, аднак мяч там усё ж таки пераляцеў Артура Абрамчука, і гэтую гульню узнаўляе Андрей Напорка. Ён, дарэчы, у першым матчы таксама прыняў удзел, уступіў ён у гульню пасля перапынку, замяніўшы Евгена Змыслу. Ну вось Вадим Лужкоўскі у пасляматчавым інтэрв'ю распавядаў, што, в прынцыпе, не вельмі утульна сябе адчуваў чамусьці. Якраз такі Лужкоўскі прычыны не назваў. Змысля ў воротах, таму вось было вырашана правесці такую замену. Ну і, в прынцыпе, сказаў Лужкоўскі, што Напорка, які згуляў пасля пэўной паўзы, і згуляў ён роўна. Ну што ж, пакуль за гэтыя 43 секунды мы удараў па воротах не пабачылі, і зараз Кирилл Писарук гуляе на Быцко. Быцко налево на Михалевича, і тут вось мне падалося, што прэсінг спрацаваў. Аднак там было парушэнне правіл у моманце, які, хутчэй за ўсё, у кадр у нас не попал, не трапіў. Владислав Хомутовский там правілы парушыў на Денисе Гуляйкине. Ну, таму быў прызначаны штрафны удар і, адпаведна, першы фол охраны «Динамо». У першым тайме Писарук зноў-такі далёка гуляе, уводзіць мяч на Улада Хомутовскага, аднак зноў-такі мяч да яго не даходзіць. Быцко на Михалевича. Зараз першыя квартэты у нас на пляцоўцы Мапіда. Быцко класна дзейнічае у адборы Сергей Синіцкі. Синіцкі, Гуляйкін, выхад сам на сам і выратоўвае Кирилл Писарук сваю каманду. Ну вось, зараз для Вітэна шыкоўны момант, аднак ён не ператварыўся ў забіты мяч. Ну, в прынцыпе, тут трэба аддаваць належнае, канешне, голкіперу охраны «Динамо», які быў вельмі уважлівы і рэакцыю прадэманстраваў. Михалевич, мяч все ж таки сыходзіць зараз за лінію пляцоўкі, за бакавую. Адпаведна, мяч пераходзіць да аршанскіх футбалістаў. Гэтая каманда заняла ў рэгулярным чэмпіянаце другую пазіцыю, адпаведна 7-е месца у охраны «Динамо».
пэўныя інтрыгі, канешне ж, заўзятары шукалі. Усе тыя, хто цікавіцца беларускім футзалам перад пачаткам вось гэтай серыі. Ну, маўляў, охрана «Динамо», в принципе, нават у регулярным сезоне даволі удала выступала. Хотя б, калі узгадаць нічыю 4-4, калі там охранники все ж таки вялі 4-1, але не здолелі перавагу сваю утрымаць. Ну і, адпаведна, я ўжо гаварыў пра тое, як у мінулую нядзелю першы матчы гэтай чвэрцьфінальнай серыі каманды згулялі. У самым канцы гульні ўсё ж такі Вітэн паказаў, хто у доме гаспадар. Ну, можна, напэўна, сказаць, хто у тым матчы адзначаўся. Двойчы гэта зрабіў Сергей Сініцкі па адным голе на рахунку Евгена Пераміцына, Владзіміра Жыгалка і Владзіміра Разуванова, які ўжо вольныя вароты паразіў в самым канцы. Ну, а у охраны «Динамо» забівалі Воронин, Гаркун і Філіпчык. Атака Вітэна. Зараз апелюе Пераміцін да Паўла Шупілава, галоўнага арбітра гэтай гульні. Маўляў, тут не па правілах згулялі на Дзянісе Гуляйкіне. Зараз расійскі футбаліст пакідае межы пляцоўкі. Ну і адпаведна мяч у охраны «Динамо». Ну, тут ёсць таксама пэўныя праблемы, як мы бачым у Руслана Гаркуна, аднаго з лідараў гаспадарской команды. Он уздымается на ноги. Это значит, что здольны гульну прицягнуть все нормалёвая зима. Ну и у стилі фэрплей, конечно же, охрана «Динамо» мяч вартае Вітэну, потому что Вітэн яго якраз таки и выбивал за межы пляцоўкі, потому что было благо Гуляйкіну. Ну, будем разлічваць на тое, што Дзяніс здолее гульню прыцягнуць. Зараз фол з боку футбалістаў Вітэна на галкіперы. Да, ну пашоў тут да апошняга Максим Батурын на Кирилла Пісарука. Ну, не трэба так Максу у далейшым, канешне, дзейнічаць. У нас па фалах раўнавага 1-1. Охрана «Динамо» гэтую гульню узнаўляе. Мяккі закід, аднак ён не атрымаўся дакладным ад Даніла Сянчылы. Ну и что тут? Батурын все ж таки Влада Воронина у спину подштурхнул. И зараз з Батурыным Вадзім Жыгалка паразмаўляе. Ну не толькі з ім, як мы бачым, а таксама ось падазваў да сябе рэферы і Даніла Сянчылу. Быў фол з боку Батурына, так што у Вітэна у пасіве ўжо 2 парушэнні правілаў. Пісарук з мячом гуляе налево на Воронина. Гэта ўжо другая чацвёрка охраны «Динамо» у дзеянні зараз. Ну і адпаведна у Вітэна таксама. Владислав Воронин, Максим Барсуков, Руслан Гаркун, Ираклий Маградзе, я так разумею. Ці все ж таки... Нет, Даніл Сянчыла. Маградзе зараз нема на паркеце. Гэта другая чацвёрка, другі квартэт охраны «Динамо». Воронин гуляе головой спокойно. Евген Балдзін. Мяч Жыгалку скидывая. Тут ужо Юрий Рабыка. И на Балдзіна он гуляе. Ведаў зараз Даніл Сянчыла, что левая нога Балдзіна, она вельмі небяспечная, рабочая, кажуть, в таких выпадках. Тому был уважлівы Сянчыла и якраз таки сачыў ён вельмі пільна за гэтай самой левой ногой Евгена Балдзіна. Глядзім далей. 3,5 хвіліны у нас ужо прайшлі ў гэтым матчы. Перадача ідзе на 8-го нумара ад Михалевича на Максима Барсукова. Ну, вось бачылі вы самі, чым тут усё скончылася. Балдзін. Зноў мяч прывае на правым фланзе. Балдзін. Можна гуляць, удар па воротах. И на месцы Кирилл Писарук. Так, ну и что у нас зараз? У нас зараз другі фол охраны «Динамо». Мяч застаўся у Вітэна, таму Павел Шупілаў даў магчымасць дагуляць, даў магчымасць зрабіць па воротах, а ўжо потым зафіксаваў вось гэты самы фол. Ну і давайте адзначым сейф
Кирилла Пісарука. Хаця, в принципі, третій номер охрани «Динамо» зробив тое, що і належало йому зробити. Ще один момент. Жигалка мог лік відкриватися, однак на місці знову Пісарук. І одразу на Михалевича він гуляє. Абрамчук. Жигалка у отборі. Тут перший так само Максим Батурин. Не подалося Будзя, мяч ён все ж таки стратив. Батурин перший на мячі. Тут Будзя ставить корпус Михалевичу. Михалевич, поглядзіце. Все ж таки мяч випустив за межі пляцовки. 4:20 у нас згуляно. Ну і бачите, уже 4 фоли за неповне 4,5 хвилини. В принципі, достатково шмат. Команды правила порушают, что, в принципе, не может здивлять. У нас іде спречка за пропуск у паўфінал. Ну і, в принципе, охране «Динамо» у першую чаргу губляць няма чаго. Калі команда Владимира Ігнатіка сёння здолее атрымаць перамогу і зрабіць лік у серыі роўным, усё у нас вырашыцца 24 траўня ў нядзелю у трэцім матчы, які пройдзе ў Оршы. Я думаю, што, канешне, падначальныя Вадзіма Лужкоўскага хочуць вырашыць сёння і зараз. Ось. Усе намаганні да гэтага, я думаю, аршанцы будуць прыкладаць. І мяч якраз таки зараз у гасцей. Будзе яго заўтра ў гульню ўводзіць Яўген Пераміцін. На Сініцкага ён гуляе. Ну, ось Сергей пакуль што ў гэтай серыі галоўны бамбардзір з 2 трапнымі ударамі. Сёння забяспечана вельмі сур'ёзная падтрымка Вітэну. Ну і ёсць заўзятары таксама і ахраны «Динамо». Яны пакуль што быццам бы сябе больш сціпла паводзяць. Але, можа, так будзе не заўсёды удар Гуляйкіна. Ну і бачым, што на шляху мяча Арцём Быцко быў, калі прабіваў Дзяніс. Ну а ўжо пры другой спробе Гуляйкін проста не патрапіў па мячы. Такое таксама бывае. 5:27 згуляна у першым тайме. Кирилл Пісарук уводзіць у гульню мяч на Руслана Гаркуна. Воронін. І з ім да апошняга адпрацаваў Яўген Пераміцін. Мяч ён вынес за межы пляцоўкі. Такім чынам, зараз мы будзем глядзець, ці падрыхтаваліся ахраннікі да стандартаў каля чужых ворот. Глядзім. Просіць мяч Гаркун. Ён даходзіць урэшце-рэшт да Санчыла, аднак Санчыла правілы парушыў зараз на Дзянісе Гуляйкіне. Ну вось 27 нумару Вітэна неяк так дастаецца ў хадзе першай паловы, да? Давайте гэта таксама адзначым. Ну і адпаведна трэці фол ахраны «Динамо». Фіксуем. Мяч пайшоў адразу на Владимира Разуванова. Ну, заціснулі яго сапернікі там каля бакавой лініі і разгарнуцца не далі. Воронін на Пісарука. Ох, у нас зараз, в принципе, неблагий момент. Давайте яшчэ раз глядзець. Вось мяч праз усю пляцоўку аддаў пад удар головой Кирилл Пісарук. Ну і прабіў Максим Барсуков. Прабіў, правда, недакладна. Дык вось, у першым матчы не гуляў Маградзе. Давайте поглядзім за этой атакой. Вітэна, момент! І які момент зараз не реалізаваў Владимир Разуванов. Зноў выратоўвае ахрану Пісарук. Маградзе – гэта капітан ахраны «Динамо». Так што яго вяртанне на пляцоўку – гэта, канешне, вельмі добрая навіна для Владимира Ігнаціка. Ну вось, зараз, што называецца, пропустили контрвыпад соперника. Гаспадары і, в прынцыпе, Вітэн, як мне так падаецца, ну, па адчуваннях, так, суб'ектыўны вывад раблю.
Вітэм усё бліжэй да таго, каб адкрыць лік у гульні. У прынцыпе, ну, па-сапраўднаму-то Андрэя Напорку мы не бачылі ў справе, а вось яго візаві у супрацьлеглых варотах даводзіцца ўсё часцей і часцей у гэтую гульню уступаць. Варонін б'е на месцы Разуванаў, блакуе расіянін гэты удар. Пайшоў наперад Яўген Пераміцін, але яго спынілі. А вось тут, глядзім, Гаркун. І зноў удар гэты блакуецца. Расчараваны Руслан, але трэба працягваць. Ну вось больш часта, мне так падаецца, трэба ўсё ж такі футбалістам Владзіміра Ігнаціка спрабаваць непакоіць Андрэя Напорку. Ну, збітая ісціна, але тым не менш без удараў галоў не бывае. Вось гэтыя закіды наперад у разліку на тое, што хтосьці там зачэпіцца, яны, ў прынцыпе, могуць спрацаваць, але пры гэтым трэба разумець, што Вітэм да такога развіцця падзей падрыхтаваны. Ну і зараз мяч заходзіць за межы пляцоўкі. Напорка, як мы бачым, нікуды не спяшаецца. 7:35 згуляна ў першым тайме, 0-0. Гэта, нагадваю, чвэрцьфінал чэмпіяната Беларусі па футзале. Балдзін змяшчаецца, б'е па варотах і склаўся належным чынам у левы ад сябе бок. Кірыл Пісарук і такім чынам адвёў пагрозу. Яшчэ раз на паўторы сейв галкіпера ахраны Дынама маглі убачыць. Ну што ж, вельмі шмат пагроз ад аршанскай каманды. Можа быць, не ўсё ў яе атрымалася ў рэгулярным сезоне. У прынцыпе, што з такой сталіцай можна было каму-небудзь зрабіць? Ну, проста шыкоўна выступала команда Чибисова. Ну и абсолютно заслуженно заняла першае месца у турнірнай табліцы і атрымала ось 8-ю каманду Дорожнік. Ох, у нас тут сутыкнуліся футбалісты ахраны Дынама, ёсць пэўныя там праблемы, наколькі я разумею, у 7-га нумара. Якраз такі Ураклі Маградзе, які толькі вярнуўся на пляцоўку. Ну і таксама зараз на паркеце. Ну, цяпер ужо ўзняўся Вадзім Міхалевіч. Ну, Маградзе тут дапамагаюць узняцца. Давядзецца капітану пляцоўку зараз пакінуць. Ну і от ёсць вільгаць. Тут трэба, канечне, падлогу прыбраць. Чым зараз вось адзін з футбалістаў ахраны Дынама, наколькі я разумею, займаецца. Ну все, можна працягваць. Хутка ўжо у нас і экватар першай паловы. Ну, перавага, канечне, Вітэна абсалютна безумоўная, адназначная. Толькі што ось трапных удараў не хапае камандзе Вадзіма Лужкоўскага. Узнаўляецца сустрэча, дыяганаль, ну каму? Паспяшаўся зараз Артур Абрамчук, відавочна. Мяч проста ён падараваў саперніку. Рабыка. Ну, а можа быць, гэта проста Абрамчук так згуляў, каб мяч аддаць. Там я не заўважыў, ад каго ён сышоў, вось калі аказвалі дапамогу Маградзе. Ну, але гэта ўжо справа другарадная. І зараз Жыгалка гуляе назад на Андрэя Напорку. Напорка недакладна. Ну, вось зараз выгаворвае свайму галкіперу капітан Юрый Рабыка. Маўляў, ну можна ж было са мной адгуляцца, я тут побач быў. Но я думаю, што за ўвагу гэтую Андрэй прыняў. У адзін дотык. Зноў-такі дыяганаль, праходзіць яна на Хамутоўскага. І вось тут памылка Міхалевіча. Рабыка б'е міма ворот. Ну вось Вадзіму Міхалевічу нельга так памыляцца. Глядзіце яшчэ раз на паўторы. Ну, не паразумеўся Міхалевіч у гэтай сітуацыі з Владам Хамутоўскім. Той пашоў наперад, а Міхалевіч зрабіў вось такую папярэчную перадачу, якую Юрый Рабыка перахапіў. У прынцыпе, быў ён вельмі блізкі да таго, каб канвертаваць гэтую памылку саперніка ў забіты гол. Зноў такі, можа быць, майстэрства падвяло, можа быць, паспяшаўся занадта Юрый Рабыка.
Ну а цяпер ужо у атацы каманда Охрана Динамо. 0-0 у нас по голах, 3-2 по фолах. У Охраны на один болей. Удар. Хутчэй за ўсё гэта быў ўсё ж таки удар Артура Абрамчука. Открываўся там Хамутоўскі, но мяч да яго не дайшоў. Все спокойно. Каля ворот аршанскага Вітэна. Батурын, Синіцкі. Жигалка падае. Жигалка, не было парушэння правілаў. Ну вось яна, можа быць атака. Вот мне падаецца, што не трэба было Артуру Абрамчуку зараз рабіць пас. Не гледзячы, а самому стрэліць. Самому непакоіць Андрэя Напорку. І он так не зрабіў. Мяч пераходзіць да Вітэна. Сур'ёзную падтрымку, яшчэ раз кажу, камандзе Вадзіма Лушкоўскага заўзятары забяспечылі. І удар Балдзіна. Ну, трэба сказаць, што з вострага вугла наўрад ці, да, зараз вы можаце зноў-такі паглядзець, ацэніць гэты эпізод, наўрад ці былі ў яго шансы на тое, каб засмуціць Пісарука, хаця ў футзале бывае усялякае. Ну, ось такая паветраная барацьба. Мяч ад каго пайшоў за межы пляцоўкі? Пайшоў ад футбаліста Вітэна. Такім чынам будзе ў нас стандарт. Паспявае зараз перамовіцца з кімсьці з партнёраў Даніл Санчыла. Ён будзе выконваць гэты вуглавы. Так, а што у нас тут? А тут у нас Гуляйкін і Барсукоў. Крышачку паштурхаліся. Ну, ось цяпер можна Санчыле мяч у гульню ўводзіць. Санчыла і што? Яшчэ адзін вуглавы. Яшчэ одна спроба ад Охраны Динамо. Штосьці цікавае нарэшце прыдумаць у першым тайме каля чужых ворот. Чытае гэтую сітуацыю Владзімір Разуванаў, но гэта не падрыхтаваны удар Уладзіслава Вароніна. Павінен ён зараз падумаць над тым, як дзейнічаць у такой сітуацыі іншым разам. Наступным разам Сініцкі ляціць наперад. Закид. Ось так зараз вырашыў Руслан Гаркун, ведаеце, пяткай перарываць гэтую перадачу. І мне так падалося, што Пісарук зараз у Гаркуна запытаў, навошта такая рызыка? Было небяспечна. Там, калі б мяч прайшоў роўна ў ногі футбалісту Вітэна, выхад сам-насам быў бы, канечне, забяспечаны. Яшчэ адзін выхад на паркет ось супрацоўніка, якому трэба тут гэты паркет самы прыбраць. Ну што ж, можам мы казаць, што у нас ужо сярэдзіна першай паловы. Мяч Пісарук укідвае. Синіцкі атрымаў ад пераміці на мяч. Зуванаў. Тут ёсць Гуляйкін. Мяч ідзе да Дзяніса. І супраць Гуляйкіна адразу ж сапернік. А вось тут. Гэта жоўтая картка. Гэта жоўтая картка. Абсалютна дакладна. Зрыў перспектыўнай атакі. Разумеў, на што ішоў зараз Владзімір Разуванаў. І яму Павел Шупілаў выносіць папярэджанне. Третий фол. Третий фол Вітэна. І яшчэ раз давайте зафіксуем. Першая жоўтая картка у матчы у пасіве Владзіміра Разуванова. Ну, калі б ён гэтага не рабіў, то там мог выскачыць на рандеву з Андрэем Напоркам Даніл Санчыла. А вось зараз Сініцкі б'е па варотах. Вуглавы, толькі вуглавы. З Сініцкім да канца працаваў ніхто іншы, як Уладзіслаў Варонін. Давайте яшчэ раз паглядзім. Да. Заблакаваў 10-й нумар Охраны гэты удар. Стандарт. Удар по воротах. Пірамідзін трапляе ў Вароніна. Ну, ведаеце, Яўген мае добры удар.
Таму я зараз хотел сказать, что не зайздрошчу Вароніну ні ў якім разе. А гэты закід быў, в прынцыпе, неблагі, аднак занадта моцна пайшоў мяч і не здолеў яго апрацаваць, не здолеў паспець просто за ім Сергей Синіцкі. Зноў закід. Мяч у руках Андрэя Напоркі. Трывіальна неяк так атакуе ахрана Дынама па шчырасці. Тут трэба сказаць пра гэта. Ну, адзначаў Владзімир Ігнацік пасля першай гульні, што ў апошні вагон цягніка заскочыла яго каманда, маецца на ўвазе у плэй-офф, вось заняла 7-ю пазіцыю, адпаведна выйшла на Вітэн. Ну, я думаю, што для ахраны Дынама, магчыма, было важна менавіта вось на Вітэн трапіць, а не на сталіцу, таму што якраз-такі вось у сезоне, у прынцыпе, сапраўдную барацьбу удавалася Вітэну якраз-такі навязваць. А атацы аршанская каманда. Удар па воротах здолеў, як мне падалося. Ну, здольны быў зрабіць, аднак па мячы не трапіў Владзімир Разуванаў. Зараз гуляе 4-й нумар Вітэна на свайго галкіпера. Напорка Разуванаву мяч аддае назад. Гуляйкін. Перадача Піраміцін. І адразу ж на Гуляйкіна. Ну, занадта недакладна. Хаця, в прынцыпе, падзякаваў Дзеніс Гуляйкін партнёру за гэтую перадачу. Ну, забег ужо на некалькі метраў ад лініі паса Гуляйкін, так што ніяк ён з мячом сустрэцца не мог. Ну што, глядзім далей за гэтым чвэрцьфіналам. Быцько аддаў мяч Хамутоўскі на Михалевіча. Михалевич змяшчаецца ў цэнтр. Быцько. Левая нога, Быцько і перахапіў гэты пас. Піраміцін. Контрвыпад у Вітэна не атрымаецца. Тут малайчына Артём Быцько. Сустрэў ён як мае быць Максіма Батурына, пры тым, што і правілы не парушыў. Так што захлынулася гэтая атака аршанцаў. Быцько супраць яго Жыгалка. Хамутоўскі. Біць па воротах пакуль немагчыма. Прастрэл ад Хамутоўскага будзе вуглавы для каманды гаспадароў на 13-й хвіліне. А калі дакладна, то 12 хвілін 13 секунд згуляна ў гэтым матчы. Михалевич. Кароткі пас. Быцько зноў на Михалевіча. Там Хамутоўскі быў. Там быў таксама і Абрамчук. І Абрамчук мяч гэты падхоплівае. Але, ну ось як ты пойдзеш, як ты рынешся на Юрыя Рабыка, на гэтага сапраўднага магілёўскага волата. Я нагадаю, што менавіта нарадзіўся ў гэтым горадзе капітан Вітэна. Быцько. Хамутоўскі. Зараз у пазіцыйнай абароне Вітэн. Рабыка, кароткі пас, Балдзін. Расставіліся аршанцы па пазіцыях. Рыхтуюць яны свой наступ. Балдзін на Жыгалку зараз адгуляў. Рабыка. Один дотык. І што тут? Што тут? Тут у нас парушаныя правілы каманды ахрана Дынама. Хаця, ну, я не заўважыў, але быў уважлівы Шупілаў. Ён быў побач, яму было больш зручна все там разгледзець. 4-3 па фалах. Наперадзе ахрана Дынама. Рабыка. Батурын. Я ось сказаў, што Юрый Рабыка волат. Ну, а калі Юрыя параўнаць з Максімам Батурыным, то гэтае параўнанне ніяк не на карысць капітана Вітэна будзе. Вельмі салідная антрапаметрыя у Максіма Батурына, які зараз будзе мяч у гульню уводзіць заўтра, калі дазволіць яму гэта зрабіць. Вадзім Жыгалка. Ну, ось у нас два Жыгалкі на паркеце сёння. Один у складзе Вітэна, а один у складзе судзейскай брыгады. Ну і зараз якраз-такі Владзімир з мячом на Батурына. Ён гуляе. Батурын б'е левай ногой, але не атрымалася. Не атрымалася. Тут не дадаць, не адняць. Яшчэ раз паўтор. Ну, да.
Мяч пайшоў не ў створ, ды і вельмі слаба. Гуляе Філіпчык. Наперад там не было Гаркуна. Рабыка. Ну што, тут ці то не зразумеў Рабыку Балдзін, ці то Рабыка занадта моцна гэту перадачу зрабіў. Тым не менш, Яўген партнёру падзякаваў. Аут для охраны Динамо. Кирилл Писарук уводит. Знову тая самая атака. Тая самая тактика от охраны Динамо. Не приносится, покуль что я на плену. Балдин. Перед ним Владислав Воронин. Балдину складана. Тут уже пришел допомогу Воронину и Барсуков. Однако разбираются шансы. Рабыка. Рабыка б'е ў ближний угол. Кирилл Писарук. Яшчэ один сейв третьего номера охраны Динамо. И, конечно же, на паўторы. Ну, классно. Классно сышоў. Мяч подпрацаваў под удар левой. Пробил Рабыка на место голкипера. Яшчэ один удар. Мяч взрывается с ноги Яўгена Балдзіна. Ну и я думаю, что зараз гаспадарам трэба крыху выдохнуть. Не спяшаться. Кириллу Писаруку мяч у гульню вводить трэба. Ну, он и не спяшаецца. Урэшце, короткі пас там Максима Барсукова. Гаркун выходит з ворот Андрей Напорка. Ну, зараз, да, что называется, подстраховал своих партнеров. Подчистил Андрей. Филипчик. Воронин. Читал эту ситуацию Батурин. Ну и, ведаете, помылился. Калі б не Рабыка, які яго подстраховал, я думаю, что мог зараз Барсуков выйти сам на сам с Напорком. Однако это уже умоўны лад, якога спорт не терпіць. Глядзім далей за гэтай сустрэчай. Юрий Рабыка. Супраць яго Барсуков якраз таки. Перадача Батурин, и мяч от голкипера заходит на вугловы. Не здолеў зафиксовать мяч у руках Кирилл Писарук. Но треба сказать, что Игорь Анипка гулял в первом матче. Сегодня он у резерве. Пять хвилин и 10 секунд застаецца командам провести на паркете у первом тайме. Ну и, может быть, кому-то дзіўным падаецца, что 0-0. Калі камусьці так падаецца, то я з вами, сябры, згодны. Удар по воротах, блокуецца. Малайчына Гаркун. Контратака не пройдзе наперад Воронин. Жигалка. Жигалка пайшоў на Гаркуна. Гаркун. Ну что, сам здолее вырашыць момант Гаркун или ці не? Не здолее. Ну, сам сябе, в принципе, загнал Гаркун туды в угол. Ну и не было у яго шансаў асабліва там прорваться до ворот. Не было просторы вольной перед ім. Гуляе головой Филипчик. Подбор за Рабыком. Рабыка. Балдзін. Пирамидці. Падае Балдзін. Парушэння правілаў няма. Воронин. Воронин, гэта моцна. Занадто моцна. Ну як мог паспець за гэтым мячом Дмитрий Филипчик? Филипчик просто ніяк. 4-3 по фалах, 0-0 по голах у другім чвэрцьфінале чэмпіяната Беларусі по футзале. Матч охрана Динамо Вітэн. Лік у серыі 1-0 на карысць аршанцаў. Зараз ад Дзяніса Гуляйкіна мяч сыходзіць. Писарук глядзіць наперад. Что, может быть, что-то больше элегантное, оригинальное зараз охрана Динамо придумаем. Ну, чакаем, безумовно. Синицкий. Пирамидин. Это недокладно. Улічваючы увесь вельмі багаты вопыт Владимира Игнатьика и яго ўзрост, я думаю, таксама, что один з аднаго вынікае. Ён вельмі спакойны, як мне падаецца. Ва ўсялякім разе установічы седзячы ён знаходзіцца, а на нагах заўсёды Вадзім Лужкоўскі. Калі я не памыляюся, ніводнага разу нават
не присел на свое место. Ну, конечно, вельмі сур'ёзная адказнасць на ім ляжыць, но ён прыйшоў у аршанскі калектыў незадоўга да заканчэння рэгулярнага сезона, калі каманду пакінуў Андрей Черниенко. Зараз на ногах Владимир Игнатьевич, ось тільки я про це сказав. В принципі, я не глядел, по ширости скажу, ось постоянно, где там тренеры знаходятся, ось только так подається, что сядзеў Игнатьевич, стоял заўсёды Вадим Лужковский. 3,5 хвилины яшчэ гуляць у першым тайме. Пуляйкин. Узнавляе гульню зараз Артем Быцко. Писарук. Перасек он уже и центральную линию. Быцко. Мяч прямая. Быцко бье в ближний угол. Ну, мяч взрывается с ноги. Тут бачили вы все сами. Погроза пройшла воротам Андрея Напорки. Синицкий. Синицкий на Перамицына. Гуляйкин. Перед ним тут Хомутовский, это уже Разуванов на Гуляйкина. Гуляйкину разгорнуться, развернуться не дают. Разуванов знову з м'ячом. Ну, самоотдано, конечно, хлопцы Игнатька дзейнічаюць у гэтым матчы. Толькі за кошт гэтай самай самоотдачы 100% команда может претендовать на рэванш у гэтым матчы. Ну, в усялякім выпадку вось пройдзены час про гэта гаворыць нам. Колькі момантаў Вітэм не реализовал. Ну, я нават, конечно, не лічыў. Я думаю, что так вось приблизно, ну, 4-5 раз павінны былі забіваць вітэнаўцы, але не. Им не пощастило. Батурин, гуляя на Разуванова. Перамицын. Рабыка мяч потрабуе. Литерально пошел пас на Батурина. Батурин стратил контроль над ситуацией. Снова подчищая Андрей Напорка. Прочитал он. Ну и зараз так, до своих футзалистов, своих коллег звярнуўся, ну, з таким, не тое, што крыкам, аднак, ну, з пэўным таким выкідам эмоцый. У нас тайм-аут. Сябры, тайм-аут пройшоў, і мяч у Руслана Гаркуна. На Писарука он гуляе. Воронин б'е по воротах недокладно. Рабыка. Снова Вітэн у атацы. Падае Балдзін, гэта фол.
Гэта фол на Яўгеня. І цяпер ужо карыстаецца сваім правам на тайм-аут Вадзім Лужкоўскі перад гэтым штрафным ударам. Ці не? Не, гэта не тайм-аут, гэта 5-й фол ахраны «Дынама». Яшчэ, калі адзін адбудзецца, то аршанцы напрацуюць на 10-метровы. Ну, можа быць, Батурын нават наважыцца і прабіць з гэтай дыстанцыі, чаму б і не. Можна папытаць сваё галявое шчасце. Кажуць, у такіх выпадках не. Вырашыў разгуляць штрафны Батурын з Рабыкам. Юрый, перадача на Жыгалку. Батурын б'е па воротах міма. Ну што ж, 1,5 хвіліны да канца першага тайма. Штосьці трэба ахране «Дынама», канешне, прыдумаць у перапынку. Я думаю, што гэты хітры ліс Владзімір Ігнацік здольны на гэта. Патрабуецца перамога ў гэтым матчы камандзе ахрана «Дынама». Гаркун. А момантаў гаспадары асабліва-то і не ствараюць. Зараз гэты удар Гаркуна прымаюць на сябе футбалісты Вітэн. Ну вось он шанец. Яшчэ раз, давайте глядзець паўтор. Вось он Гаркун. Так, гэта не той момант. Зараз гэта момант крыху раней адбыўся. Перадача на дальнюю ад Вароніна. Там Філіпчык імкнуўся паспець, аднак пас перарваў Напорка. Гаркун зноў пад левую нагу. Гаркун б'е. І б'е міма. А можа быць, гэта быў нават пас Руслана на Барсукова. Можа быць і так, не ведаю. Ну, Максим у любым выпадку да такога развіцця падзей гатовы не быў. Апошняя хвіліна у нас стартавала першага тайма. Балдзін. Балдзін на Батурына. Ну што, Вітэн хоча, канешне, забіць, да, перапынку удар Батурына міма ворот. А можа быць, зноў-такі гэта быў пас на Жыгалку. Ну і не спяшаецца Кірыл Пісарук. А спяшацца няма куды. Вось такая любая паўза, асабліва ў канцы тайма, калі напружвае сур'ёзна і узмацняе толькі дынаміку гэтага напору Вітэн. Любая такая паўза, яна, канешне, ідзе на карысць гаспадарам. Удар па воротах зараз мог вывесці Владзіслаў Хамутоўскі сваю каманду наперад у гэтым матчы. Ну што там, вуглавы ўсё ж такі? Так і ёсць. 43 секунды до завяршэння першага тайма. У пасіве ахраны «Дынама» 5 фалоў. Прымушаць Вітэну трэба, канешне, яшчэ адзін раз фаліць. Гэты пас ад Арцёма Быцко не праходзіць. Балдзін не спяшаецца. Гуляе на Юрыя Рабыку. 40 секунд. Рабыка на Жыгалку. Жыгалка. Пас назад. Рабыка. Батурын. У двоих на Батурына кинуліся охранники. Мяч Быцко адваяваў. Гуляе на партнерах. Это Абрамчук. Ну, Абрамчука стрымлівае. Зараз Балдзін, стрымлівае Жыгалка. Але ад Яўгена Балдзіна мяч пакідае межы пляцоўкі. 13 секунд. Ну што ж, 0-0. 0-0, і гэта, канешне, добрая навіна для ахраны «Дынама» і не вельмі добрая для Вітэна. Яшчэ наперадзе 20 хвілін. Перадача! Ну, класны пас, в прынцыпе, прайшоў. Усё ж такі на Артура Абрамчука зноў-такі страхаваў Напорка і не памыліўся. Выходзіць з ворот, гуляе кулакамі Пісарук. Такім чынам 0-0, і мы ідзем на перапынак.
write the book that I wrote, or all the words that we spoke, yet only with our eyes. Now is the time to choose. Somebody wins and some lose. I can see through your disguise. Lay it down, hope for something better. Looking at the clouds, the sliver in the weather. You can't keep this up. The lies are just too much. Kick back, start another fire. Looking at the clouds, making shapes that you admire. And you can't stop it now, 'cause you don't know how.
Сябры, мы вярнуліся ў спорткомплекс «Мапіт». Другі тайм другога чвэрцьфінала чэмпіянату Беларусі па футзале паміж Охранай Дынамо і Вітэном 0-0. Пасля першай 20 хвілінкі у Вітэна была буйная перавага у сэнсе створаных момантаў, аднак вось рэалізаваць іх падначальныя Вадзіма Лужкоўскага не здолелі. Ну, будуць спрабаваць зрабіць гэта, канешне ж, у другім тайме, каб закрыць гэтую серыю, якая доўжыцца, нагадваю, да 2 перамог. Ну і, адпаведна, ужо рыхтавацца да паўфінала. Другі тайм распачаўся, мяч у нагах галкіпера Вітэна Андрэя Напоркі. Ён на Разуванова гуляе. Супраць Разуванова тут шчыльненька Вадзім Міхалевіч, Гуляйкін. І вось накрывае сапернікаў. 19 нумар, але не забівае Уладзіслаў Хамутоўскі. Сініцкі, да, Напорка зараз выратаваў сваю каманду. А калі б Охрана зараз забіла? Ну, я думаю, што Вітэн, в прынцыпе, удвая, а можа быць і утрая нават больш сур'ёзна пайшоў наперад. Адгуляцца трэба было б, канешне, падначальным Вадзіма Лужкоўскага. Ну, вось Андрэй Напорка зараз усім нам нагадаў, наколькі сур'ёзным класам валодае. Разгулялі на сваёй палове мяч ахраннікі. Сініцкі падае, парушэння тут не было з боку Абрамчука. А вось зараз Міхалевіч памыляецца, такая ўжо памылка з яго боку была. Памятаеце, у першай палове? Ну вось быццам бы выснове не зрабіў з таго ляпсуса Вадзім. Мяч у Вітэна. Пераміцін. Разгортваецца Разуванов, аднак сысці ад апекі Міхалевіча у яго не атрымалася. Тым не менш, для Вітэна зараз будзе стандартнае становішча і каля мяча Яўген Пераміцін. Каля мяча і якраз каля свайго фанацкага сектара Пераміцін. Сініцкі пад яго адкрываецца і адкрываўся таксама Разуванов, аднак не здолеў ён адгукнуцца на гэты пас. Рэшце-рэшт, аут для Охраны. Тут змена футбалістаў адбылася і трэба зноў у пляцоўкі прыбраць. Павел Шупілаў, галоўны арбітр гэтай гульні, паказвае, дзе менавіта трэба тут вось гэтым прыстасаваннем прайсціся. Ну, рыштунак яксны тут нам апідзе. І гэта вільгаць сыходзіць вельмі хутка. Гульня зноў у нас узнавілася. Не здолеў разгарнуцца Максім Барсукоў. Гуляйкін. Мяч за бакавой. Першы квартэт у Вітэна зараз. Ну і, адпаведна, другі у Охраны. Барсукоў на Вароніна. Варонін. Маградзе. А вось і не, гэта не Маградзе быў, даруйце. Гэта Сянчыла пад 7-м нумарам. Ну, вось Маградзе пасля таго момента, калі ён атрымаў меддапамогу, у прынцыпе, на паркеце не з'яўляўся, калі я тут нічога не запамятаваў. Амаль што 2 хвіліны у нас прайшлі. Ужо у другім тайме Сініцкі трапляе ў Гаркуна. Варонін першы на мячы, ну і паспяшаўся Уладзіслаў. Ну вось што, зараз ён зрабіў не вельмі зразумела. І аут для Вітэна. Пераміцін перарывае гэтую перадачу Гаркун. Барсукоў. Супраць Барсукова Гуляйкін. Мяч у расіяніна. Той гуляе на Разуванова, і Разуванов б'е. Ну, ведаеце, з такой саліднай адлегласці. Усе гэтыя удары перакрываюцца футбалістамі Охраны Дынамо. Амаль што ўсе. Пераміцін. Сініцкі.
Синицкий мяч под левой, бье ее, ну, ближний угол, не трапляе. Недокладный удар Сергея Синицкина, які еще раз на повторы вы можете побачить. Ну, тут, конечно, просто так пробить у створ не дадут никому. Охранники и самоотдача на самым высоким узроўні падначальных Владимира Ігнатька ў гэтым матч. Ну, а по-іншаму супраць Вітэна гуляць нельга. Калі ты, конечно, на штосьці спадзяваешься і на штосьці разлічваеш. Пас назад робіць Жигалка на Рабыку. Балдин. Воронин. Балдин. Ну, Воронин, я маю на увазі, зараз імкнуўся спыніць Балдина. У рэшце-рэшт тут момент узник у Юрия Рабыки. Толькі в угловы зараз для Вітэна. По-ранейшаму 0-0. Балдин будзе выконваць гэты стандарт. Батурин, Жигалка і Рабыка яму дапамагаюць. Балдин, ну, безвынікова зараз ён зрабіў гэтую перадачу. Вельмі кепска. Удар по воротах ад Жигалки левой ногой мимо. Ну і зноў-таки паўтор можем мы ацаніць. Ну, тут да апошняга ішоў і сачыў за гэтай самай левой ногой Жигалки Данила Сянчыла. Балдин назад на Рабыку. Вітэн імкнецца рассерушыць все ж таки гэту оборону соперника, але ніяк гэта не атрымліваецца зрабіць. Быцко супраць Балдина. Вяртаецца мяч на палову Вітэном. Батурин, Балдин. Зноў Батурин не быў гатовы до такого развіцця падзей. Максим Батурин. Ну а что ж Абрамчук. Абрамчук б'е по воротах мимо. Ось он момент для охраны Динамо, для того, каб открывать ліку гульні. Глядзім за паўторам. Ну, малайчына зараз ва ўсіх адносінах Артур Абрамчук. Калі б яшчэ і ў створ ён трапіў, ну просто сорваў бы аплодисменты трибун Мапіда. Аднак 0-0. 24-я хвіліна гэтай гульні на сыходзе. У выпадку нічыей у нас 3 таймы дадатковыя будуць. Батурин супраць яго Вадим Михалевич зараз адгуляў як мае быць. Ну а калі гэтыя самыя экстратаймы не дазволяць выявіць пераможцу, тады серыя пенальці. Так што сёння у любым выпадку, вы разумееце, гэта плэй-офф, будзе у нас той, хто пераможа. Прастрэл ад Балдина, перарывае яго Кірыл Пісарук, так расцягнуўся зараз у шпагаце. Малайчына. Да, ну, шмат футбалістаў у складзе Вітэна, якія пакуль сваёй камандзе дапамагаць не могуць. Ну, так ці інакш склад сур'ёзны тут. Калі хтосьці выпадае, то замена знойдзецца. Аднак любы трэнер, і не выключэнне Вадзім Лушкоўскі, хоча мець усіх гульцоў здаровымі. Ілля Манаенко, Вадзім Марцінкевіч, ужо даўно Руслан Лазюк. Усе гэтыя футбалісты не здольныя дапамагаць аршанскаму клубу. Ну і Владзіслаў Брэдняў вось-вось павінен ён ужо аднавіцца пасля пашкоджання. Ён сёння ёсць у заяўцы, аднак на паркеце мы яго не бачылі. Ну і адпаведна казаў пасля першай гульні галоўны трэнер Вітэна, што не ў самай лепшай фізічнай форме знаходзіцца Владимир Жигалка. Ну і, в прынцыпе, гульня, якую мы зараз назіраем, удар па воротах Брэднява, гульня, якую мы зараз назіраем, яна, ў прынцыпе, і дазваляе упэўніцца ў тым, што Жигалка можа дзейнічаць куды лепш, куды больш вынікова.
рукой атрымалася гэтая барацьба зараз Юрыя Рабыкі і Улада Хамутоўскага. Мяч у рэшце-рэшт застаецца ў аршанцаў. Ну, такі двубойчык тут придумали футболисты. Аднак ніхто правілы не парушыў, што дзіўна. Жыгалка. Балдзін. Занадта моцна. Да гэтай перадачы Евгена Балдзіна Жыгалка ніяк не мог паспець. Абрамчук назад гуляе на Данила Сянчылаў. Ну, вось тут у нас уже такія, ведаеце, мікс чацвёркі у ахраны Дынама. Ёсць футболісты з першай, ёсць з другой, і вось яны адначасова знаходзяцца на паркеце. Ну, гэта, напэўна, нейкія хады тактычныя ад Владзіміра Ігнаціка. Зараз б'е ў бліжні вугал, ну, не моцна. Пагадзіцеся, Владзімір Разуваноў, Пісарук все добра бачыў, толькі вуглавы для Вітэна. Згуляна 5,5 амаль хвілін. У гэтым чвэрцьфінале 0-0. Удар па воротах, забіваць трэба! Ось гэта момант быў ва Владзіміра Разуванова. У папярэчыну ён трапіў. Ну, не ведаю, калі б крыху ніжэй мяч пайшоў. Пісарук выратаваў бы ахрану Дынама ці не. Ну, гэта пытанне, на якое мы адказу не знойдзем. Пісарук. Аддае ён мяч Сянчыле. Гаркун. Ну і што? Гэта дыяганаль на Вароніна, да якой Владзіслаў не быў адназначна падрыхтаваны. Зноў напорка. Зноў на Гуляйкіна. Гуляйкін на Сініцкага. Пераміцін. Да, вынікова гулялі. 8 галоў на дваіх забілі гэтыя каманды ў Оршы 17 траўня. Ну а сёння вось так 0-0. Ну, в прынцыпе, мы маглі прадказваць, што так яно ўсё і будзе адбывацца. Па якой прычыне? Ну, зараз вось Павел Шупілаў там размаўляе з кімсьці з футбалістаў ахраны Дынама. Тут я зразумеў. Ну, не буду я тут нават меркаваць, хто гэта там. Таму што баюся памыліцца. Ну ладно, гэта заўсёды бывае. Мы маглі прадказваць, што вось так менавіта будуць у нас падзеі разгортвацца ў гэтым матчы. Будзе старацца ў першую чаргу думаць пра свае вароты, як іх захаваць некранутымі ахрана Дынама. Ну а калі пашанцуе, можа быць нават і паспрабаваць забіць і выйграць і зраўняць лік у серыі. Так што шмат галоў мы не маглі тут прадказваць. Ну, в прынцыпе, зноў-такі, наколькі самааддана сёння гуляе ахрана Дынама. Б'е па варотах з вострага вугла Максім Барсукоў. Ну, тут і іншага ён і прыдумаць не мог. Яшчэ раз глядзім. Перад ім быў Евген Пераміцін. Біў на удачу, будзем так казаць, Барсука. А вось ён Разуванаў. І з Разуванавым Сянчыла гуляе надзейна. Малайчына 17 нумар. Ну вось, гэта энергія, яна у футбаліста Владзіміра Ігнаціка захоўваецца. А ўжо прайшлі 26,5 хвілін. Ёсць яшчэ порах у парахаўніцах у каманды ахрана. Пераміцін атрымлівае мяч ад напоркі. Змяшчаецца і б'е левай ногой. Ну, амаль што ў банер у падтрымку сваёй каманды трапіў расіянін з Вітэна. Зноў-такі тут размаўляе Павел Шупілаў. Ну, вось зараз бачу, з кім зараз ён мае размову з Русланам Гаркуном. Выходзіць з варот напорка. Мы неаднаразова бачылі ў першым тайме, што
подчищая за своими партнерами, якія дзесьці, конечно, шмат займаюцца вось гэтым пазіцыйным наступам, таму дзесьці могуць і пропускаць вось гэтыя закіды наперад. Тады, конечно, голкіпер кажа свое слово. Ну вось яна атака охраны. Мяч на правым фланзе. Михалевич. Абрамчук. Абрамчук б'е, трапляе у Разуванова. Вуглавы для охраны Динамо 7-20. Ну и давайте мы узгадаем, что по фалах у канцы першага тайма было 5-3. Зараз 0-0. Вот уже 7 хвілін згулялі, а калі я не памыляюся, то 4:30 было на секундомеры. У першым тайме ўжо по 2 разы спалілі каманды. Вуглавы будзе біць і б'е. Б'е Артур Абрамчук, але мяч як след на нагу ён не спаймаў. Таму і удар вось такі моцна недакладны атрымаўся. Пас наперад ад Піраміцына. Аут для Вітэна зараз. Будзе бліжэй да ворот. Не, ўсё ж такі трэба ось Євгену Піраміцыну зараз прислухацца да Вадзіма Жыгалкі. Рабыка. Не праходзіць гэтая перадача, хаця Піраміцын быў гатовы прымаць мяч. Напорка. Батурын. Піраміцын і Рабыка. Памыляецца Рабыка. Піраміцын яго страхуе. Батурын робіць перадачу. Максим на Разуванова. Піраміцын. Піраміцын можна прабіць, паспрабаваць, і ён б'е. Гэта не вуглавы, хаця спрачаецца з рашэннем рэфері 14 нумар Вітэна. Пісарук. Ну, яму дакладна спяшацца няма куды. Толькі што паўтор удара Євгена Піраміцына пабачылі вы. Владзіслаў Воронін гуляе на Гаркуна. Гаркун, мяч пад левай. Барсукоў б'е ў далёкі вугал. 1-0 робіць лік. Максим Барсукоў. 29-я хвіліна. І охрана Динамо. Зараз, конечно, вельмі усцешаная, як і яе заўзятары. Давайте. Конечно, паглядзім паўторы, праз некалькі секунд ён будзе, я спадзяюся. Ну а гэтая гульня можа развіцца зусім не так, як мы думалі. Атакаваў Вітэн, а забівае Максим Барсукоў. Перадача Руслана Гаркуна. Ну вось вытрымаў 23 нумар, просто мхатаўскую паузу. І аддаў мяч Барсукову, які вось выканаў гэты удар. Унутраным бокам стапы паклаў мяч пад штангу ворот Андрэя Напоркі. Ну, прыгажосць футзальную мы толькі што пабачылі. Вітэн зараз павінен, як я і казаў, да, яшчэ больш намаганняў прыкласці. Памножыць іх на 2 або на 3. А вось тут Рабыка. А Рабыка зараз памыліўся, аднак сваю ж гэтую памылачку і выправіў. Нагнаў ён Гаркуна, толькі аут для охраны. 9 хвілін у другім тайме ўжо згулям. Воронін б'е, трапляе ў Рабыку. Мяч прыходзіць да Кірыла Пісарука. Пісарук налева. Філіпчык. Гэта зноў Барсукоў прастрэл. Там нікога з партнёраў Максима няма. Шмат, конечно, яшчэ часу ёсць. Ну, больш за 10 хвілін. У Вітэна. Гаркун. Балдзін тут перерывае перадачу Руслана Гаркуна. Філіпчык вось зноў, што называецца, самааддача. Пасцяліўся ў падкаце зараз Дмітрий Філіпчык і не даў мячу прайсці бліжэй да ворот охраны. Рабыка. Перадача Жыгалка. Супраць Жыгалкі Воронін б'е. Ідзе мяч, ён у руках Кірыла Пісарука.
Подача на боку голкіпера охраны «Динамо». Абсолютно докладно. А Вітэну не шансуе. Может быть, ёсць. Калі ён ёсць, гэты футзальны бог, які зараз падначаленым у Владзіміра Ігнаціка дапамагае. Ну, ўжо бачылі фанаты Вітэна мяч у воротах пасля гэтага вось удара Владзіміра Жыгалкі. Аднак не. Па-ранейшаму 1-0. Трэба гульню ўзнаўляць. Пісарук на Михалевича. Дыяганаль. Прымае там мяч справа футболіст охраны «Динамо», аднак Балдзін уважлівы. Не даў ён разгарнуцца Абрамчуку. Цяпер ужо з мячом Хамутоўскі. А вось тут Гуляйкін. Гуляйкін выхад сам-насам б'е ў бліжні вугал і не трапляе. Яшчэ адзін момант згубіў Вітэн. Глядзім на паўторы. Ну, трэба, канешне, з такой адлегласці трапляць такому майстру, як Дзяніс Гуляйкін. Але не. Напорка. Выкрикнуў, мяч забраў у рукі Рабыка. Балдзін, Разуванов, Михалевич. Тут Михалевич, яго так просто не пройдзеш. Да. Ведаеце, сябры, па шчырасці, ужо тут у зале Мапіда няма чым дыхаць. Я не ведаю, як футболісты па-ранейшаму вось рухаюцца на паркеце, вельмі душна. Аднак мы з вами, канешне ж, будзем да апошняга сачыць за гэтай гульнёй. Яна вельмі цікавая. Можа быць, нават спатрэбіцца гульня у нядзелю 24 траўня ў Оршы. Гэта прастрэл ад Піраміціна. Занадта моцны і недакладны. Канешне, Кірыл Пісарук не будзе спяшацца. Калісьці вельмі даўно Ігор Аніпка, голкіпер охраны, быў у абойме Вітэна, калі яшчэ эту каманду Юры Покладу узначальваў. Такіх перапляценняў шмат. Безумоўна, у беларускім футзале. Сёння Аніпка ў рэзерве. Таму што такі вопытны трэнер, як Владзімір Ігнацік, адчуваў, што гэта матч Кірыла Пісарука. Парушае правілы. Ось, толькі на 12-й хвіліне другого тайма у нас першы фол правілы парушыў Арцём Быцко. Гуляйкін. Хуценька футболісты Вітэна разгулялі гэты штрафны. Сініцкі. Быцко яму перашкаджае зрабіць трапны пас. Балдзін. Балдзін Абрамчук перашкаджае. Цяпер ужо аут і бліжэй да варот. Яўген Балдзін будзе мяч у гульню уводзіць. Сініцкі, Балдзін. На Сініцкага адзін дотык. Сергей Сініцкі не забівае. Яшчэ адзін момант. І зноў. Ох. Зараз. Пры любой магчымасці, канешне ж, Кірыл Пісарук будзе спыняць гэтую гульню, рваць яе на гэтыя кароткія адрэзкі. Таму што гэта любая паўза, яна ідзе на карысць яго каманды. 11:36 гуляна ў другім тайме. Сёння тут, у спорткомплексе «Мапід», яшчэ адна гульня чвэрцьфінала Мінск БЧ. А 18-й гадзіне Андрэй Маслоўскі, мой калега, для вас гэтую сустрэчу пракаментуе, а паглядзець яе вы здолееце таксама на YouTube-канале «Бамф». Мяч у ногах футболистов охраны «Динамо». Гаркун. Можно назад на Барсукова. Не, Гаркун на Воронина гуляет. Барсуков
Саншила, Воронин. От кого мяч пришел? От футболиста охраны «Динамо» Разуванов. Синицкий, передача, Гуляйкин! А чому сам не вирішав момент Денис Гуляйкин? Ну, як кажуть, до верного імкнулися розгуляти аршанцы. Коли б пробил Гуляйкин, я думаю, что больше было, конечно, шансов отновить равновагу. Однако только в угловые бье Пирамицин, трапляя у Саншилу. Я 6-7-56 гулять. Снова бье Пирамицин. Ну, ось, напевно, тільки так. Ось менавіта ў гэтыя моманты, калі трэба аднаўляць лік, рабіць яго нічыйным, могуць атакаваць. Аршанцы, удар! Зноў Пісарук. Колькі сейваў ён зрабіў. Гэта лепшы гулец матча. Абсалютна дакладна. Ну, яшчэ, канешне, у саюзніцы ён узяў фартуну. Я пра Кірыла Пісарука. Яшчэ раз на паўторы гэты удар Піраміціна. Ну, не так і часта ён б'е на выкананне. Часцей все ж таки на силу. Але і ў гэтым моменце Пісарук паказвае, што ён сур'ёзны майстар. І такім чынам яшчэ одна пауза для охраны «Динамо». Вельмі-вельмі яна, конечно, камандзе патрэбная. Абодва галоўныя трэнеры на нагах. Ну, яшчэ звяртацца да паслуг галкіпера Ганялы рана. Вадзіму Лужкоўскаму яшчэ можна гуляць, што называецца. Аут для Вітэна. Гуляйкін. Піраміцін спінай да чужых варот. Разуванов мяч гэты прымае. На Сініцкага гуляе. Сініцкі на Піраміціна. Там Гаркун. Передача на Барсукова от Гаркуна не проходит. Синицкий удар по воротах. Писарук зноў на месцы. Напорка. Ну что робіць у воротах голкіпер охраны «Динамо»? Малайчына. Напорка зараз ледзь не памыліўся. І мог памыліцца, дарэчы, фатальна. Калі б Саншила. Цягваем сябры. 1-0. Охрана «Динамо» мацнейшая ў рэжыме лайв за Вітэн у другім чвэрцьфінале чэмпіянату Беларусі па футзале. Мяч у руках Андрэя Напоркі, Жигалка. Вось ён, Павел Раховік. Першы выхад на пляцоўку гэтага футболіста. Ну, вымушаны штосьці прыдумваць Вадзім Лужкоўскі, таму дае ён магчымасць футболисту свежему паспрабаваць сябе. Так что я, ну, такое рашэнне галоўнага трэнера Вітэна вельмі разумею. Ну і не ідзе просто мяч у вароты. Можа быць атрымаецца накіраваць яго у цель Павла Раговіка. Пісарук на Михалевича, супраць Михалевича Жигалка. Хамутоўскі, перадача, рикошет. Ух, тут ледзьве не самастрэл адбыўся ад Владзіміра Жигалкі. У галавы для охраны «Динамо». Глядзім, Михалевич каля мяча. Гуляўся з 29-м нумарам і зноў Михалевич, атрымаўшы мяч у Быцко. Ад Быцко прабіў міма. Балдзін. Зноў памылка, выхад сам на сам не забівае Владзіслаў Хамутоўскі. Ну і, дарэчы, Памыліўся зараз Владзіслаў Брэднеў, да. Я казаў, што, у прынцыпе, аднавіўся пасля траўмы
расіянін. Вось гэта першы яго быў у матчы выхад на паркет. Ну і мог ён зноў-такі памылку вельмі сур'ёзную дапусціць. Калі б зараз забіў другі мяч Владислав Хомутовскі, я думаю, што ну было б складана. Давайте яшчэ раз паглядзім. Вось з мячом тут Брэдняў, ну яго накрывае, да? І амаль што сам насам выходзіць з Андрэем Напоркам Хомутовскі. Ну, што там з ім здарылася? Тут толькі можна пытанне задаваць. В прынцыпе, Хомутовскі на сваіх нагах пакідае межы гульнявой прасторы. Ці там, ага, слухайце, там у нас штрафны удар. І Брэдняў ўсё ж такі атрымлівае жоўтую картку. І, адпаведна, гэта фол Вітэна 1-1 у нас па парушэннях правілаў. Праз паўзу арбітры менавіта такое рашэнне прынялі. У Разуванова і у Брэднява папярэджанні ў гэтым матчы. Глядзім, штрафны удар, яшчэ адзін удар. Ну вось так. Спачатку Гаркун, потым Владислав Воронін, ну і забіць другі гол все ж таки у ахраны Дынамо не атрымалася. Вось он, Владислав Брэдняў, ён толькі пасля пашкоджання аднавіўся. Ну вось так у гульню увайшоў. Адразу жоўтую картку схапіў Раговік. Закид ад Балдзіна, а там толькі Пісарук. Лужковскі казаў пасля гульні ў Оршы, што, слухайце, ахрана Дынамо гэта сур'ёзная каманда. І нельга было чакаць ад нас, маўляў, мы тут зараз мяшок галоў выдадзім. Гэта не так. І ахрана вяла, я нагадваю, тройчы 1-0, 2-1, 3-2. Ну і ўжо ў канцы припустила 3 галы. Адзін з іх у пустыя вароты. Балдзін. Падаем зараз. Артур Абрамчук, рэферы не рэагуюць на гэта. Балдзін недакладна на жыгалку зрабіў дыяганаль. Ну, тут імкнуўся, в прынцыпе, Балдзіна накрыць Артурам Абрамчук, таму трэба было спяшацца 8-му нумару Вітэна. Ну, мяркую, з-за гэтага пас вось такім атрымаўся. За межы пляцоўкі Напорка. 5 з некалькімі секундамі хвілін да канца асноўнага часу Брэдняў. Чакаў ён пас туды, там, дзе і знаходзіўся, у цэнтры. Перадача. Ну, трэба забіваць Напорка. Напорка выратаваў. Влад Хомутовскі, яшчэ адзін быў у яго момант. Давайте глядзець, да. Класна. Все было зроблена Артёмом Быцко і Владом Хомутовскім. Вось толькі сказаў рашучае не гэтаму голу Андрей Напорка. Па-ранейшаму 1-0. Стандарт. Удар па воротах наносіць Артур Абрамчук. Ну, па воротах не атрымалася, атрымалася ў бок ворот. Напорка на Разуванова. Балдзін. Ёсць яшчэ сілы у ахраны Дынамо. Гэтая каманда вядзе, гэтая каманда хоча вярнуць серыю у Оршу, там, дзе яна і пачыналася. Удар па воротах у бліжні вугал Дзяніса Гуляйкіна, з якім зноў справіўся Кірыл Пісарук. Балдзін. Ну, в прынцыпе, я не ведаю, што тут хацеў зрабіць Яўген. Можа быць, і на Разуванова згуляць. Можа быць, гэта быў і удар па воротах. Да, вось зараз на паўторы той самы удар Дзяніса Гуляйкіна. Ну, бліжні вугал павінен быў яго закрыць Пісарук. Быцко.
Передача Михалевич. Михалевич б'є з пира вышэй ворот. Мяч праходзіць, рызыкуе Вітэн. Ідзе ўсёй чацвёркай ён у пазіцыйны наступ. Ну і пры стандартах таксама ўсе чацвёра там і застаюцца. Гэта рызыка. І павінны, канешне, калі што, караць сопернікаў охраннікі. Бярэ Вадзім Лужкоўскі право, карыстаецца правам на тайм-аут. Што ж, тайм-аут скончаны. 4 хвіліны і 13 секунд гуляюць у другім тайме камандам. Ну і што? Галкіпер Ганяла ўжо на паркеце. Так, гэта Юрый Рабыка. Вароты Вітэна вольныя. Гэта рызыка. І амаль зараз Пераміціна не накрыў Артур Абрамчук. Рабыка на Пераміціна. Расставляются по позициях аршанцы. Ну, соступать им сегодня никак не хочется. Не в планах этой команды Вадима Лужковского, что предпринять. Ну, вот на такий ход идем. Головный тренер Рабыка. Рабыка на Гуляйкина. Амаль что у ручным режиме зараз расставляя своих футболистов по паркете Владимир Игнатик. Он зараз на ногах быццам бы имкнется свою энергию туды на дапамогу футболистам охраны накіраваць. Ну, пакуль атрымліваецца, пакуль нема вектару надзейнага, каб мяч доставить до ворот. Вітэну прострел ад Рабыкі на жыгалку. Ну, занадта моцна, напорка вяртаецца ў вароты. Але у неабходны момант ён туды вернецца. Перадача Пісарука, удар па воротах не атрымліваецца зрабіць моцным Абрамчуку. Пераміцін. Зноў Рабыка на паркеце. С галкіпером Ганялай гуляюць футболисты Вітэна. Ох, тут амаль што крычаць Пераміцін і Гуляйкін адзін на аднога. Жыгалка. Пераміцін б'е, рыкашэт і 1-1. Що ж таки дамогся свайго Вітэн. Ну, калі не рыкашэт, то што магло дапамагчы камандзе Вадзіма Лужковскага? Пераміцін. 38-я хвіліна, 1-1. Давайте глядзець паўтор. Ну, вось тут мяч прыйшоў да Пераміціна. Да, і там рикошет ад футболіста охраны Дынамо. Адпаведна, цяпер ужо тайм-аут бярэ Владимир Игнатик.
Тайм-аут охраны «Динамо» закончился. 1-1 у нас лік. Став на 38-й хвилине. Владимир Жигалко ассистовал Пирамитину. Я все слушно разглядел. Ну что ж, напорка у воротах. Гаркун, прострел. Синицкий. Синицкий выбивая мяч, не дозволяя. Каб зрабіў спробу з ім сустрэцца, ну хотя б так. Максим Барсуков. Моцны был прострел, конечно, от Гаркуна. Воронин, аут. Воронин назад, Писарук. Писарук, Гаркун б'е. О! А калі бу далёкі вугол пацеліў Кирилл. Ой, не Кирилл, конечно. Руслан Гаркун. Не ведаю, ці здолеў бы напорка выратаваць свою команду. Снова мяч у голкипера Витена. Синицкий. Гуляйкин. Ну что зараз хотел зрабіць Гуляйкин? У меня по шчырасці няма адказу на гэтае пытанне. Яшчэ і па нагах атрымаў ад Воронина Гуляйкин. І мяч Витен страціў. Гаркун. Ну і Гаркун просто даруе мяч сопернику, а з ім все ж таки ось у гэтыя апошнія хвіліны другого тайма трэба больш ашчадна абыходзіцца. Ну, гэта моя такая парада Руслану Гаркуну. Ну, сапраўды, шмат сілаў, калі ўжо быць больш сур'ёзным, аддалі футбалісты охраны «Динамо» ў гэтым матчы. Яны трываюць. Ім зараз складана, конечно. Витен хоча забіць другі гол. Витен ідзе наперад. Разуванов. Супраць Разуванова. Тут Сяншила удар Гуляйкина мимо ворот. Хвіліна 26 секунд. Менавіта столькі гуляць у другім тайме. Что там? Все добро. С напорком все добро. В угловым Артем Быцко. Каля мяча. Короткий пас. Разуванов поразмаўляў с Павлом Шупиловым. Ну что, трэба паўтарыць, да. Не трэба было спяшацца охранникам звода мяча у гульню. Быцко, удар Михалевича. Яшчэ адзін углавы будзе. Яшчэ гэтыя вельмі каштоўныя секунды прайшлі. Удар па воротах здалёк наносіць Улад Хамутовскі. Вышэй. Зноў такі паўтор. Моцна пробіў, але не дакладна, як казаў класік. Балдзін. На Юрыя Рабыку ён гуляе. Тут ёсць Разуванов побач. Балдзін. Здорово на Рабыку, супраць Рабыкі. Быцко. Ну, ужо ветэран і малады футбаліст сышліся у гэтай мікрадуэлі і выціснуў Витен стандарт. Хвіліна і 1 секунда до заканчэння другого тайма. Удар по воротах Балдзін. І на месцы зноў Кирилл Писарук. Ну, калі улічваць, што мяч пайшоў ад свайго футбаліста, там быў рыкашэт, калі забіваў Пирамитин, то, в прынцыпе, Витен яшчэ не забіў сёння Писаруку. Ну, гэта так з нацяжкай, конечно, я кажу. Але тым не меней. Рабыка прострел, Михалевич на месцы. І зноў пауза.
такая важная для охраны Динамо. Ну вось яшчэ раз паўтор. Удар, з якім Пісарук справіўся. Шарговы сейв галкіпера павінны мы зафіксаваць. Мяч у руках Балдзіна. Трэнеры ўжо скарысталіся сваім правам на тайм-аут. Больш іх браць нельга ў другім тайме. Суадносна. Калі будуць экстра-таймы, таксама імі нельга будзе скарыстацца. І фалы пяройдуць у экстра-таймы. Па фалах, вы бачыце, 1-1. Так што тут такой небяспечнай сітуацыі няма ні для адной з каманд. Напорка на месцы, укідвае на Жыгалку. Жыгалку апярэдзіў Міхалевіч. Балдзін. Да, не хапае, канешне, сёння дынамікі Владзіміру Жыгалку, энергіі. Так, ведаеце, ну, няшмат ён перамяшчаецца па пляцоўцы. Ну, напэўна, не ў лепшай форме. Тут нема ў нас падстаў не верыць Вадзіму Лужкоўскаму. 13 секунд. Ну, у нас кароткі будзе перапынак паміж другім таймам і першым дадатковым. Так што, сябры, далёка не сыходзьце. Кідваецца мяч і на месцы Напорка. Ну што ж, сябры, 1-1. У нас лік на гол Барсукова. Адказаў трапным ударам Пераміцін. Гэта галы мы пабачылі ў другім тайме. І будзе у нас, адпаведна, яшчэ 2 таймы па 3 хвіліны. Пакуль каротка адпачнем. Павел Шупілаў запрашае футбалістаў ахраны Дынама аднавіць гульню. Ну, вітэнаўцы ўжо гатовыя да гэтага. 1-1 і першы экстра-тайм, які будзе доўжыцца 3 хвіліны, у нас стартуе. Воронін на Гаркуна. Сянчыла. Михалевич. Развярнуцца б яму. Михалевич. Ага, даруйце, сябры. Гэта быў не Михалевич, канешне. Гэта быў Максим Барсукоў. Аўтар аднаго з галоў у нашым матчы Барсукоў. Мяч атрымаў зараз ад Сянчылы. Пісарук закідвае на Барсукова. Гуляйкін падае. Гэта фол Данілы Сянчылы. Другі фол ахраны Дынама. У нас плюсуюцца фалы. Зараз, якія былі у пасіве каманд за другі тайм. Перадача Сініцкага на Разуванова не даходзіць. Ну і тут паспяшаўся. Занадта паспяшаўся Владзіслаў Воронін. 45 хвілін каманды правялі ўжо на паркеце. Энергазатратная гульня. Б'е па варотах Пераміцін. Сянчыла на шляху паўстае. Пераміцін. Робіць пас на Сініцкага і ў папярэчную нават у крыжавіну. Сергей Сініцкі трапляе. Ён 2 галы забіў у мінулую нядзелю ахране Дынама. А сёння не здолеў пакуль што ва ўсялякім разе гэта зрабіць. Зараз быў блізкі да гола.
Синіцкі правілы парушыў на Сянчыля. Других фол Вітэна. Гэта другі фол Вітэна. І што? Тут не будзе патрабаваць выхад медперсонала. 17 нумар охраны Дынамо. Можна гульню працягваць. 2-2 у нас па фалах. Да, ось гэты удар у крыжавіну. Я думаю, што перад вачыма зараз заўзятараў Вітэна стаіць і перад самім Сініцкім. Пісарук занадта моцна, хаця быў побач зусім Гаркун. Ну нельга так хібіць галкіперу. Я разумею, канешне, што на вазе вага гэтай самай памылкі, да? Вельмі высокая. І адказнасць. Перадача на Гуляйкіна. Гаркун. Гуляе класна ў адборы. Сініцкі! Б'е, і там Пісарук. Там Кирилл Пісарук. Хаця Сініцкі, так мне думалася, падсякае мяч над галкіперам. Так, і што? У нас фол, да, фол охраны Дынамо. Трэці. І што, вуглавым? Да, там мяч, мы памятаем, трапіў у Кирилла Пісарука, ці Пісарук зрабіў сейф, да, все ж таки чарговы раз ён гэта зрабіў. Стандартнае становішча для Вітэна, і зноў ось гэты адмысловы рыштунак у нас ідзе ў справу для таго, каб прыбраць пляцоўку ад вільгаці. Ну, все нормально, можна працягваць. А калі там быў той самы трэці фол охраны Дынамо? Ну, в прынцыпе, рэфері все бачылі, а дзесьці каментатар мог і нешта прагледзець. Можа быць, сябры, вы таксама пабачылі момант з парушэннем правіл. Што, калі там ужо арбітры все ж таки дадуць магчымасць мяч у гульню ўвесці Пераміціну. Синицкий открывается, мяч, ідзе ў напрамку да яго, а тут Воронин, а тут Гуляйкин, Синицкий. І што, гэта фол. Гэта фол Сергею Синицкому за гэты фол. Трэцяе папярэджанне ў складзе Вітэна. Разуванов, Бреднев, ну і зараз Синицкий. Яшчэ адзін штрафны удар для охраны Дынамо. Хвіліна 48 секунд пройдзеныя у першым экстра-тайме. Тут на усялякі выпадак скажу, што у нас ніякага залатого гола няма. Каманды правядуць гэтыя 6 хвілін до конца у любым выпадку. Калі лік будзе роўны, тады серия 6-метровых ударов. Каля мяча Владислав Воронин. Б'е і на месцы напорка. Ну вось у справе і галкіпер Вітэна. Яшчэ раз паўтор. Удар у Владислава Воронина. Ну ён швядой пробіваў. Напорка. Момент удара бачу, тому, конечно, не разгубіўся. Хвіліна і 4 секунды. Ёсць яшчэ ў каманд перад другім дадатковым таймам. Рабыка. Пераміцін гуляе на Батурына. Супраць Батурына Быцко. І што, вуглавы ці не? Ну, сапраўды, гэта стандарт для Вітэна. Каля мяча зараз знаходзіцца Юрый Рабыка. Ён менавіта будзе выконваць вуглавы. Ну і ўжо такую тыповую карціну для сённяшняга матча мы бачым. Асабліва для другога тайма і таго, што мы далей глядзім, дадатковых таймаў зноў прыбіраецца падлога. Ну, спякотна ўжо ў беларускай сталіцы.
Ну і вельмі душна у спорткомплексі, я ўжо пра гэта казаў. Глядзім, удар па варотах, рыкашэт. Ну, зараз рыкашэт на карысць ахраны Дынама. Мяч пасля удара Жыгалкі не пайшоў у вароты. Зноў Рабыка, зноў вуглавы. Прастрэл Батурын. Михалевич яму перашкодзіў. Цяпер ужо не вуглавы, а аут для каманды з Оршы. Батурын, Рабыка, Жыгалка, Балдзін, б'е Балдзін. Ну, гэта, конечно, не удар. Гэта не пагроза для Пісарука, той зноў паспяшаўся. Ці Быцко яго не зразумеў. Ну, мне здаецца, што все ж таки галкіпер мог больш надзейна гуляць. Мяч захоўваць для сваёй каманды. Напорка. Рабыка. Балдзін. Батурын. Быцко. Быцко. Б'е на месцы Напорка. Дабіванне. Трапляе ў саперніка Владзіслав Хамутоўскі. Дарэчы, вось калі так падлічыць, у Хамутоўскага ў гэтым матчы, ну, 2, а то і 3 моманты былі, ну, калі не 100%, то вельмі сур'ёзныя. Для того, каб все ж таки засмуціць Андрэя Напорку. Ну і таксама мы памятаем, што прымусіў парушаць правілы адным з момантаў Уладзіслава Брэднева, Хамутоўскі, калі расіяніну жоўтая картка была прад'яўлена. Такім чынам, у нас трэці тайм завершаны. Галоў мы ў ім не пабачылі. Яшчэ 3 хвіліны. У нас па фалах 3-3, па галах 1-1. Ну да, зараз рашуча. Владзімир Ігнацік паразмаўляў са сваімі хлопцамі. Канешне, ён сур'ёзна умее матываваць, асабліва калі ўжо сілы на зыходзе, а гуляць яшчэ трэба. Вось гэты унёсак эмацыянальны ад галоўнага трэнера вельмі важны для гаспадароў. 6 секунд ужо прайшлі ў 4-м тайме гэтай гульні. Руслан Гаркун. На Пісарука он гуляет. Воронин. Один дотык. Гаркун. Тут на месте, мне подалось, что повинен быть Батурин, однако мячом заволодил Максим Барсуков. Барсуков гуляя назад. Пісарук. Пісарук наперад занадто моцна. Вельмі. Конечно, там Воронин ніяк до гэтага мяча дацягнуцца не быў здольны. Рабыка, Балдзін, Жыгалка, Батурын, зноў Рабыка. Зноў Жыгалка на Рабыку. Ёсць яшчэ сілы. Ну, у прыватнасці у Даніла Сянчыла, які зараз перашкодзіў Вітэну зрабіць удар па варотах. Яшчэ трэба будзе выйсці і прыбраць падлогу. Так што зноў-такі паўза для ахраны Дынама. Ну, а мы зараз паглядзім яшчэ за адным ударам. Ну, ось які Арцём Быцко наносіў. З вострага вугла, але Андрэй Напорка сваю каманду выратаваў. Ну, гэта момант яшчэ папярэдніх 3 хвілін. Каля мяча Юрый Рабыка. Все, можна працягваць. Павел Шупілаў і Вадзім Жыгалка дазваляюць гэта зрабіць. Прастрэл Рабыкі, а там нікога. Сянчыла адгуляўся з Вароніным. Барсукоў, Гаркун.
Гаркун можа палезці нават на двоих і на троих. Не, ён гэтага не робіць, конечно. Ён перадачу выканаў на Вороніна. Санчила падае зараз Воронін, гэта фол. Гэта 4-й фол Вітэна у пасіў. Будзем так казаць, за гэты вялікі другі тайм, які будзе доўжыцца 26 хвілін. Гаркун на Санчилу. Санчила няўдала гуляе. Рабыка, прострельваць трэба. Мяч ад Барсукова заходзіць за вонкавую лінію. Вуглавы для аршанскай каманды. Ну да, давіць, душыць саперніка. Калектыў Вадзіма Лушковскага. Яму, конечно, не хочется працягваць чвэрцьфінал. Яму хочется ўжо думаць пра одну-другую фінала і рыхтавацца да яе. Да, схібіў зараз Балдзін. Расчараваны ён сам сабой. Але мяч у Вітэна. Балдзін ідзе прорывацца. Імкнецца і не забівае. Жыгалка пасля перадачы Яўгена Балдзіна. Такія моманты, конечно, павінен рэалізоўваць такі калектыў, як Вітэн. Гэта можа, зараз на паўторы мы бачым, вось такі промах можа дорага аршанцам каштаваць. Хвіліна 34 секунды пройдзена ў 4-м тайме. Трэба забіваць зноў Пісарук. І контрвыпад. Няўжо охрана Дынамо заб'е другі гол? Не робіць гэтага Арцём Быцько. Абмяняліся каманды просто файнымі момантамі. Там просто ўжо тварам сваю каманду зараз выратаваў. Ну, бадай ад немінучага гола Кірыл Пісарук. Ну і што, за гэтай прычыны арбітры зараз і спынілі гульню. Трэба прыйсці крыху сябе, ачомацца ад гэтага момента галкіперу ахраны Дынамо. Шыкоўны матч ён праводзіць сёння. Быцько. Пераміцін. Сініцкі закід, але на месцы Міхалевіч. Мяч сышоў за межы пляцоўкі, аут для Вітэна. Хвіліна 10. Няўжо пенальці? Ох, па шчырасці. Не люблю я гэтыя пенальці, аднак да гэтага справа можа і дайсці. Пераміцін. Гэта перадача. Ох, это быў Разуванов. Перарвалася, забіваць трэба. І гэта суперсейв Яўгена Пераміціна. Заўважце, не галкіпера, а палявога гульца. Андрэй Напорка быў ужо адгуляны. І толькі Пераміцін, толькі ён стаў героем гэтага момента. Разуванов. Удара па воротах няма. 36 секунд. Тут столькі гуляць командам у 4-м тайме. У нас яшчэ той самы момант, да, калі вырашыў яго на карысць Вітэна ўсё ж такі Яўген Пераміцін. Ну, я думаю, што гэта, конечно, сейв, які можа параўнацца з тымі выратаваннямі Кірыла Пісарука, якія сёння былі неаднойчы. Закидывая мяч наперед Быцько. Гуляйкін падае. Гэта фол. Гэта фол з боку Владислава Хамутовскага. Ну і 4-й фол ахраны Дынамо. 13 секунд. Ёсць яшчэ у каманд на тое, каб все ж таки шалік на вагах схіліць у свой бок. Паглядзім, ці адбудзецца гэта. Ці ўсё ж такі каманды выявяць пераможцу ў серыі пенальці. 10 секунд. Мяч у Разуванова. Разуванов. Сініцкі б'е па воротах міма. Вось ён момант для Вітэна. Момант для Сергея Сініцкага. 6 секунд. І што зноў падлога у нас вільготная яшчэ раз. На паўторы. Вось Разуванов класна гуляе, бачыць Сініцкага. Класна гуляе Разуванов, тому што умее ён прытрымаць мяч, калі гэта патрэбна. Ну і пас. Сініцкаму не хапіла крыху дакладнасці. Так, 6 секунд. Мяч у руках Пісарука. Гульню можна узнаўляць.
Не, пакуль што нельга. Я уже спяшаюся. Хочется просто эпілог побачыць гэтай гульні. Михалевич, Разуванов, 3 секунды. Ну, да, все ж таки серия пенальти нас с вами сябры чакае. По 5 ударов команды нанясуць. Ну, а потым, калі што, да першага промаха. Пакуль адпачываем. Ну что ж, сябры, развязка гэтай гульні наближается. Бачым, што месца ў воротах Вітэна, ну, ва ўсялякім разе, пры першым удары будзе займаць Яўген Змысля. Галкіпер, які сёння на пляцоўцы у гульнявы час не з'яўляўся. А вось на пенальці ён выходзіць і можа стаць джокерам Вітэна. Супраць яго Максім Барсукоў. Першы удар у гэтай серыі. Итак, Максим Барсуков супраць Змыслі. Удар і забівае Барсуков. Ён забіў у гульнявы час. Ён адзначыўся і з 6-метровай пазнакі. У воротах охраны Дынама Кирилл Писарук. Супраць яго Максим Батурын. Глядзім, што будзе зараз адбывацца у гэтай серии пенальти. Батурин б'е по воротах и забивае 1-1. У гэтай серии робіцца лік. Адпаведна, 1-1 у нас пасля гульнявога часу. Наступны удар у складзе охраны Дынама будзе выконваць Артур Абрамчук. Зноў у воротах Вітэна Яўген Змысля. Глядзім, удар і лёгенька Артур Абрамчук забівае. Разводзіць ён Змыслю і мяч па розных углах. Хто будзе біць наступны? Наступны будзе біць Сергей Синіцкі у воротах.
охраны «Динамо» з'является Игорь Анипка под номером 1. Ну, ось он амаль что расцеловал зараз свои штанги. Ну, на что только голкипер не пойдзе, каб каркас за его заступился. Коли что, Синицкий супраць Анипки. Удар забивает Сергей Синицкий. Лік у серии 2-2. Пакуль пенальти выконваюцца бездакорна. Наступны удар у складзе охраны «Динамо». Выконваць будзе, я так разумею, Вадим Михалевич. Да, по-ранейшаму у воротах змысля. Глядзім. И забивая Вадим Михалевич. 3-2 робіцца лік. Аднак у Вітэна ёсць яшчэ удар у запасе, які выканае Владимир Разуванов. Разуванов супраць Анипки. Глядзім, удар и забивает 4-й номер Вітэна. Ну, сегодня у гэтай серии, конечно, полевые гульцы на голову вышэй голкіпераў. Ну, ось и 4-й зараз заявлены голкіпер, калі ўсіх сумаваць. Свой шанец на выратаванне атрымае. Гэта Андрей Напорка. И он еще на пенальти, у этой серии пенальти у нас не удзельнічаў. Но удар выконвае Хомутовский. Забивая Хомутовский. 4-3. Яўген Балдзін будзе зараз прабіваць па воротах Кирилла Писарука. 4-й удар для Вітэна в этой серии. И не забивает. Выратовывая команду. Кирилл Писарук. 4-3. Коли зараз Гаркун реализует 6-метровый, то чвертьфинал переносится у Оршу. Там уже все у нас и вырашится 24 траўня. Глядим. Андрей Напорка супраць Руслана Гаркуна. Удар и забивая Руслан Гаркун. Это перемога охраны «Динамо». 5-3 у серии пенальти. Ну, молодчины, конечно, хлопцы Владимира Игнатика. Яны мацнейшие сегодня в этой серии. Ведаеце, это матч имя Кирилла Писарука. И он все забил для того, как его команда сегодня выиграла. И пенальти так само от Яўгена Балдзіна потягнул. Сябры, это был просто цудоўный матч, видовищный, с интригой. И я у всех вас віншую, что мы стали его сведками. Андрей Ильеня был у эфире YouTube канала БАМ. Всего доброго, до побачення.
the book that I wrote, or all the words that we spoke, yet only with our eyes. Now is the time to choose. Somebody wins and some lose. I can see through your disguise. Head down, hope for something better. Looking at the clouds, the cyber